Цяпер у Беларусі забіраюць з кватэр нават за сцяг на балконе. А Александр Лукашенко пераконвае Пуціна, што ў нас не рэвалюцыйная сітуацыя, але трамплін для ціску на Расію. Партал Тутбай атрымае прэмію Паўла Шарамета, а сайт «Медыязона Беларусь» далучыўся да шырокага спісу блакаваных рэсурсаў, дзе, дарэчы, знаходзіцца і сайт нашага тэлеканалу. Нямецчына заявіла пра пашырэнне санкцый супраць дыктатара і набліжаных да яго асобаў. Пра 116 дзень нашага змагання. Шчыра і без хлусні пагутарым у студыі Белсат. Аліна Кушык. Вітаю. События в Беларуси, открыто уже говорят, это трамплин для давления на Российскую Федерацию. Не успеете оглянуться, как это будет у вас. Я не хочу молчать. Конечно, немного страшно, но страх уже проходит. Уходит Лукашенко, освобождаем политзаключенных, проводим новые выборы. Я думаю, мы не только уберем утечку, но и вернутся те, кто уже утек. Все мы чакаем на свободу. Это головная мета наша, которую мы хотим. Дмітрый Шакута, якога падазраюць у выкраданні Рамана Бандарэнкі, з'ехаў у Расію. Цяпер ён знаходзіцца ў Калужскай вобласці ў маёнтку мільянера Віктара Драздова, паведамляе тэлеграм-канал «Нехта». Ён уцёк праз 2 дні пасля забойства Рамана Бандарэнкі. Мінула ўжо больш за 20 дзён са смерці Рамана, які стаў чарговай ахвярай дыктатарскага рэжыму. Для нас застанецца ён у памяці героем новай свабоднай Беларусі, але для блізкіх ён заўсёды будзе сынам і братам. І вось гэтыя размовы з блізкімі, яны вельмі цяжкія, але часам яны пагаджаюцца з намі размаўляць. На Белсаце заўтра прэм'ера рэпартажу пра Рамана Бандарэнку. Там здымалася мама, стрыечная сестра, выказвалася сестра забітага. Рэпартаж вы можаце паглядзець у цыкле «Без рэтушы» о 18:35. А мы працягваем паказваць гісторыі забітых падчас пратэстаў. Пра гэта рэпартаж, які называецца «Пайсці і не вярнуцца». А мы мяняем тэму. Менск. Міліцейскі уазік пад вокнамі, бо ў вакне бел-чырвона-белы сцяг. З самай раніцы затрымліваюць у людзей, у якіх вісяць нацыянальныя сцягі. Гэта сталіца. Вуліца Мястраўская, 11. Прыкладна о 7:10 увесь пад'езд прачнуўся ад шуму. 2 чалавекі ў масках грукалі ў дзверы аднаму з жыхароў. Праз хвілінаў 30 прыехаў міліцейскі уазік і суседа забралі. Падаў партал Тутбай. Здарэнне зафіксавалі камеры назірання.
Пракуратура нахабна б'е па самых балючых кропках людзей, адбіраючы здароўе, працу і нават дзяцей. У нашай краіне ўсё больш сем'яў апынуліся пад пагрозай страты апекі над уласнымі дзецьмі. Сям'ю бабруйчаніна Андрэя Сініцы хочуць залічыць да сацыяльна небяспечных пасля таго, як Андрэй адсядзеў 5 сотняў у Ічу. Цяпер Андрэй даведаўся, што ў школу, дзе ў 7 класе вучыцца ягоны сын Мацвей, прыйшоў загад сацыяльна-педагагічнага цэнтру. Іх будуць правяраць на прадмет адпаведнасці крытэрам сацыяльна небяспечнага становішча. Сёння да Андрэя Мацвея павінна была прыйсці камісія. Чаму так пужаюць бацькоў, як зараз выглядае сітуацыя Андрэя Сініцы, ягонага сына. З намі на сувязі з Бабруйску спадар Андрэй. Спадар Андрэй, добрый вечар. Ці сёння да вас усё ж такі дайшла вось гэтая камісія з праверкай? Нет, не дошли, потому что после, я так понимаю, публикации я попросил опубликовать статью с моей проблемой в Бобруйском курьере. И через час буквально мне позвонил социальный педагог и сказал, что комиссии не будет, но пообщаться все-таки придется. Угу. Ці вы уже зараз ведаеце, у якой форме гэтае абшчэнне можа быць? Пока нет, будем общаться в субботу. Угу. Скажите, вось ці раней у вас были нейкія проблемы с выхаванием детей? Нет, раньше нет. У меня ребенок, в принципе, достаточно хорошо учится, поведение тоже очень хорошее, поэтому для меня вообще очень удивительно было, что это пришло со школы какой-то. Ну и впоследствии разговора я говорю, вы же понимаете, что это оказывается политически мотивированное давление, да, за мою гражданскую позицию. Ну, так, в принципе, пообщались хорошо, но все равно неприятная ситуация. Угу. Вось вы кажаце, што на вас ціснуць за вашу грамадзянскую пазіцыю. Вось якая ваша пазіцыя, як вы яе выказвалі? Вось я распавядала ўжо нашым гледачам, што вы трапілі ў Ічу, 5 сотняў прасядзелі, і ці ў гэты час была нейкая апека над вашым сынам? Ну, сын был у меня старший сын еще 21 год, бабушка, в принципе, жена. Поэтому ребенок был под присмотром, ну, причин волноваться не было. Какой еще раз? Я пытала, якая ваша грамадзянская пазіцыя, вось за што вы лічыце, улада вам помсцяць такім чынам? После 5 суток мы на обжалование подали в Могилевский суд с Виктором Чернышом на пересмотр дела, потому что там достаточно очень много нюансов, которые там суд написано в протоколе, в судебном протоколе, да, написано, что суд был открытый, он был закрыт, судили в ВВС, ну там, ну такие вот по мелочи, но которые надо обжаловать как-то бороться. А у вас ёсць дапамога адвакатаў, хтосьці займаецца вось вашай справай? Нет, пока сами. Шановныя адвакаты ў Беларусі, калі хтосьці ёсць у Бабруйску, хто гатовы дапамагчы вось сям'і ў такой складанай сітуацыі, абавязкова адгукніцеся. Людзям сапраўды зараз патрэбная дапамога, хоць зараз мы ведаем, што ў Беларусі, у нашай дзяржаве законы не выконваюцца. Да, законов вообще. Особенно, когда судья мне сказала, что мы же пришли возложить цветы у мемориала жертвы репрессий, да, политических репрессий. Ну и, соответственно, и Роману Бондаренко, да, почтить память его, возложили цветы, за это нас задержали. И судья говорит, ну, перед приговором говорит, вообще-то у нас мемориалы не созданы для того, чтобы возлагали цветы. Вы не запытали, для чего у нас мемориалы зроблены? У меня выпал глаз тогда, если честно. Угу. А вось як ваша сям'я перажывае гэтую сітуацыю? Ці нейкім чынам яна адбіваецца таксама на псіхалагічным стане вось вашай жонкі, бабулі і, вядома, самого вашага сына? Ну, семья, конечно, переживает. Все переживают, и друзья переживают. И когда посадили
ну, очень переживали за меня. Мгм. А вось у школе ці ў вашага сына ёсць пэўныя праблемы і ці вы адчуваеце, што нейкім чынам можа пагоршылася адносіны з боку настаўнікаў да яго Э, пасля вось гэтага выпадку? Нет, не было никакого давления, какого-то отношения, Мгм. З- такого не было. Ну, гэта вельмі добра. Гэта значыць, што настаўнікі ў гэтым не ўдзельнічаюць, і гэта ціск толькі вось з боку сапраўды дырэкцыі, так? Так гэта выглядае. Ну, да, выглядит так, потому что когда я задал вопрос классному руководителю, что в чем причина этой проверки, да, основание этой проверки, мой ребенок что, учится плохо там или поведение, ну, мне сказали, что дело не в ребенке, а дело в вас. Вось так наша дзяржава помсціць бацькам, які выказваюць сваю грамадзянскую пазіцыю. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Бабруйска быў спадар Андрэй Сініца, бацька, якога шантажуюць дзіцём. І гэта, на жаль, абсалютна не адзінкавы выпадак у нашай краіне. А цяпер загадка. Колькі патрэбна камунальнікаў на адзін нацыянальны сцяг? Вось як вы думаеце? У сталічным раёне Чырвоны Бор ажно 8. Там камунальныя службы ўжо 2 месяцы ваююць з бел-чырвона-белым сцягам у цэнтры Сажалкі. Але нягледзячы на іх старанні, народны сімвал ізноў з'яўляецца ў тым жа самым месцы. Раней яго нейтралізавалі пры дапамозе гумовай лодкі, але надышлі халады і лодка ўжо не працуе. Сёння на вадаёме адбылося сапраўднае лядовае пабоішча. Прапаную вам паглядзець відэо, якое зрабіў відавочца. Вось такая маленькая перамога нацыянальнага сцяга над камунальшчыкамі, якія не здолелі пераадолець невялікай дыстанцыі да сцяга, які ваяецца, які лунае над Сажалкай. А цяпер пераносімся да іншай тэмы. Спартоўцы кажуць, што не падпісвалі ліста пра ўладных атлетаў, а таму не выказвалі падтрымання нелегітымнай уладзе, але іхныя прозвішчы размешчаныя на адпаведным сайце. Запушчаны сёння сайт Athletes BY цалкам паўтарае старонку свабоднага аб'яднання спартоўцаў. А ліст пра ўладных атлетаў з'явіўся ў адказ на адкрыты зварот іхных калегаў, якія заклікаюць спыніць гвалт і правесці новыя выбары. Спартовыя чыноўнікі умеюць не толькі зрываць стужкі, выкрадаць людзей, а яшчэ плагіаціць і рабіць фальшыўкі. Са словаў намесніка міністра спорту і турызму Александра Баравулі, зварот да грамадскасці падпісалі каля 2500 беларускіх атлетаў, чэмпіёнаў і прызёраў алімпійскіх гульняў, сусветных, еўрапейскіх і нацыянальных спаборніцтваў. Праўда, гэту інфармацыю спартоўцы абвяргаюць у сваіх сацыяльных сетках. Футбалісты клубу Дняпро Магілёў Максім Хадзянкоў, Евген Елізаренка ды Улья Удодаў заявілі пра гэта ў інстаграме. Акрамя таго, насупраць некаторых прозвішчаў на звароце не пазначаны від спорту і дасягнення. У ліку падпісантаў ёсць і чыноўнікі, якія маюць нейкія разрады ў спорце, і яны названыя спартоўцамі. Гісторыі, пра якія мы вам распавядаем у навінах, маюць свой працяг. І вось прыклад. Шматдзетная маці з Пружанах так перажывала затрыманне мужа міліцыянтамі, што ў яе здарыўся інсульт.
У выніку жанчына перастала хадзіць. Сям'і вельмі патрэбная была дапамога, але цяпер яны ў бяспечным месцы. Сям'я Анатолія Сахарука прыехала ў Польшчу, каб ачуняць і набрацца сілаў. І з намі на сувязі з Варшавы ўжо зараз Анатоль Сахарук, шматдзетны бацька сям'і, якая пацярпела ад рэпрэсіяў. Добрый вечар, спадару Анатоль. Добрый, да. Як, перадусім запытаю, адчувае сябе ваша жонка? Ці яна знаходзіцца зараз з вами? Да, тут со мной мы сейчас в госпитале, получается, вот как бы нормально, сейчас как бы лучше, идет немножко на поправку, вот что сказать, ну, идем на поправку, вот благодаря вот таким вот, что отъехали вот сейчас в Польшу на реабилитацию, вот, как говорится, вот, будем здесь сейчас подлечиваться, вот, думаю, еще лучше будет. Угу. Вот А якая реабілітація вас чакає тут у Польщі? Ну, поедем в санаторий, вот, будем там проходить какой-то курс лечения, вот, благодаря вот этому думаем, что мы, как говорится, преодолеем это все и будем нормально, как говорится, дальше вот Юля встанет и будет заниматься своими, как говорится, делами. То бок ваша жонка Юля, яна дагэтуль не встае, дагэтуль не ходзіць, так? Нет, пока нет, не встает. Вот, ну, мы пробуем, пытаемся, вот, есть немножко сдвижения, но пока еще нет. Угу. Скажыце, хто вам дапамагае, бо вам, напэўна, вельмі патрэбная дапамога. Як вы спраўляецеся, бо у вас шматдзетная сям'я, і зараз увесь цяжар упаў на вас? Ну, помогает много кто, и белорусская сторона там, ну, в плане хороших людей, да, вот массажист у нас там вот в Беларуси хороший, как бы вот он нам очень хорошо помогает, ну и, как говорится, до последнего дня помогал. Вот. Ну, здесь сейчас вот поляки помогают в плане даже той же визы, в плане санатория, вот куда мы хотим поехать, вот и пройти дальнейший там курс лечения. А ці вось вы ўжо плануеце неяк сваё жыццё далей? Што будзе пасля гэтага санаторыя? Ці вы плануеце вяртацца ў Беларусь, ці пакуль заставацца ў Польшчы? Ну, возвращаться, да, будем в Беларусь, как бы, я думаю, ну, нас там никто, как говорится, не собирается там задерживать, никто нас ничего там пока не писал, не знаю, вот, но планируем, да, вернуться домой и жить дома, как бы, там у нас дом, семья, дети, как бы, остались, вот, и планируем вернуться домой, да. А ці вы не баіцеся, што праз гэты час вы можаце згубіць працу? Вось ці на вашых не адаб'ецца вось гэтай сітуацыі таксама і вось на тым, што вы можаце страціць працу? Ці вы ў кантакце са сваімі працадаўцамі? Да, я ну, разговариваю с начальником, он как бы не против, но как бы пока место мое держит, я пока как бы работаю. Ну, то бишь, пока работу не потерял, но дальше не знаю, но как бы я не переживаю в плане того, что если потеряю работу, найду другую, дальше будем уже разбираться, как бы так. Следчы камітэт заблакаваў вашу банкаўскую картку, рахунак, на які вось знаёмыя і незнаёмыя людзі дапамагалі вам, пераводзілі грошы. Ці дагэтуль яна застаецца заблакаванай, вось за кошт чаго вы зараз можаце жыць, калі вось картка і рахунак заблакаваныя? Да, счет пока на данный момент вот на 1 число он был заблокирован, как бы, не знаю, средства мы не могли снять, вот, и, ну, сейчас, ну, есть, да, какие-то, пока еще деньги есть, вот, пока как-то живем, не знаю, дальше будем видеть.
Вашай жонцы Юліі, тым не менш, пасля таго, як яна амаль месяц правяла ў шпіталі, не далі інваліднасць, ці вось будзеце змагацца за тое, каб усё ж такі атрымаць гэту інваліднасць, бо вядома, што яна дае пэўныя льготы, якія вам неабходныя зараз. Ну да, с инвалидностью будем по-любому, как говорится, добиваться, так как ну, ей положено, значит, ну, будем добиваться до последнего. Вот. Думаю, когда приедем уже с Польши, вот, будем разбираться с этим всем, как говорится, досконально. Мгм. А ці вы плануеце падаць у суд на тое, што адбылося з вамі, з вашай жонкай, бо вас схапілі проста на вуліцы, так? Вы нават не ўдзельнічалі ні нейкай нават мірнай дэманстрацыі, вы проста ішлі па вуліцы і вас схапілі. Но с этим еще пока особо не разбирались, но думаем, что решим с Юлей, пусть она поправится, и уже будем с Юлей решать по поводу этих всех вопросов. Я думаю, ну, как бы не останется никто там без внимания, как говорится. Мгм. Зразумела, ну мы вельмі спадзяемся, што гэты побыт у Польшчы дазволіць вам крыху ачуняць, набрацца сілаў. Спадзяемся, што Юлі таксама будзе аказаная патрэбная дапамога і спадзяемся на тое, што неабыякавыя людзі не пакінуць вас у гэтай цяжкай сітуацыі. Ці вы, быць Да, можа, да. хацелі бы звярнуцца да кагосьці праз наш тэлеканал? Ну, вообще хочу, да, сказать спасибо всем, кто нам помогает, помогал, собирается помогать в дальнейшем, как бы, да, это тяжело, это все пережить и с этим бороться. Не знаю, ну, да, я благодарен каждому человеку, кто нам помог полностью, как говорится, даже и с польской стороны, и со всех сторон, там, кто нам помогал, я всех помню, я Юле даже передаю все там пожелания, там все много, есть даже были пожелания детей, там, ну, семей вот многодетных тоже пожелали Юле скорейшего выздоровления, там, вот такого, ну, как бы тут такое очень тяжелая ситуация, как бы, но я говорю, благодарен очень всем. Без их помощи, как бы, я не знаю, что бы было. Мгм. Шановны спадар Анатоль, трэба верыць у добрае, трымайцеся. Мы таксама перадаем вялікія прывітанні вашай жонцы. Вельмі спадзяемся, што ёй стане лепей. Вы трымайцеся, а мы ведаем і верым у тое, што беларусы вас не пакінуць у бядзе. Усяго вам добрага. Да, спасибо. До свидания. Да пабачэння. Шановнае спадарства, сёння, як я вам ужо распавядала на пачатку нашай студыі, мінула ўжо больш за 20 дзён са дня забойства Рамана Бандарэнкі. І ў нас на сувязі цяпер ягоная сястра Вольга Кучарэнка, гэта стрыечная сястра забітага Рамана Бандарэнкі. Шановная спадарыня Вольга, вітаю вас. От, цешуся, што ўрэшце у нас атрымалася з вамі злучыцца. Мы вас чуем. Спадарыня Вольга, як змянілася вашае жыццё за вось гэтыя апошнія 20 дзён? Ну, если сравнивать с тем, какая моя жизнь была до того, как Рома умер, и сейчас, то это, конечно, вообще просто на 180 градусов повернулась она, потому что я полностью посвящена вопросам, решениям вопросов, связанных с Роминой смертью, юридических вопросов. Я везде сопровождаю тетю. Мы занимаемся опровержением каких-то какой-то фейковой информации, которую закидывают непонятно откуда, про разные какие-то ситуации, или про Рому, или про что-то связанное с его смертью. Вот. Я даже не вижусь со своей семьей, сплю там по несколько часов. То есть, это очень тяжело. И
хоть я и раньше много работала, но как бы здесь вообще не работа, а совершенно другое. Я понимаю, что это нужно, но жизнь поменялась кардинально, скажем так. Ці вы адчуваеце падтрымку ад беларусаў, бо шмат хто ўзгадвае, памятае мемарыялы, імя вашага стрэчнага брата з'явіліся ў шматлікіх гарадах у Беларусі, ды не толькі. Ці вы адчуваеце гэтую падтрымку і ці, быць можа, вашай сям'і таксама патрэбная дапамога, вашай сям'і, маме Романа? Ну, конечно, мы чувствуем поддержку, потому что, во-первых, со мной постоянно связываются через мессенджеры и различные соцсети люди, просто высказать соболезнования или какую-то поддержку. Все время предлагают помощь, даже там материальную или еще какую-либо, то есть там вплоть до того, чтобы на машине нас куда-то возить или еще что-то в этом духе. Вот. Постоянно мы встречаемся с людьми, общаемся. Ну, просто если мы где-то появляемся в каких-то общественных местах, то есть нам постоянно там выражают соболезнования. Ну и, в принципе, в телеграм-каналах, в СМИ я вижу, как люди там организовывают какие-то там, не знаю, мемориалы Роме, пытаются их защищать. Ну, что-то делают в поддержку Роминой вот этой ситуации, произошедшей или нашей ситуации. То есть я вот это вижу, чувствую, и на самом деле это, ну, прямо очень-очень сильно нам помогает и поддерживает нас. То есть, ну, прямо даже невозможно выразить словами, насколько это для нас важно и насколько это нам помогает, придает энергии и придает больше сил для того, чтобы, ну, все-таки доводить дела до конца и до конца разбираться во всем. Спадарня Вольга, ці вы будзеце падаваць у суд, ну, па факце, ці спрабаваць падаць у суд па факце смерці вашага стрэчнага брата? І вось як зараз выглядае сітуацыя, мы ведаем, што ў вас былі праблемы з тым, каб атрымаць цела Романа. Мы ведаем, што вас ачарняюць таксама ў СМІ. Мы ведаем, што ачарняюць таксама Романа, кажуць, што ён быў п'яны, хаця лекары пацвердзілі, што у яго не было алкаголя ў крыві. Вось ці вы будзеце дамагацца і таго, каб вінаватыя былі наказаныя? Ну, в общем-то, все, что мы сейчас делаем, это именно все ради того, чтобы было возбуждено уголовное дело и чтобы действительно виновные были наказаны по закону, как они этого заслужили. Все, скажем так, какие-то юридические действия, которые мы можем применить или там потребовать, чтобы это было осуществлено, естественно, мы ими будем пользоваться, но мы, как бы, скажем так, все делаем в нужной последовательности, то есть подаем какие-то заявления, там, вот, предположим, на возбуждение уголовного дела, ждем ответа, ну, будет или не будет оно возбуждено, да, ну и дальнейшие уже действия мы будем анализировать в зависимости от того, как складывается ситуация, мы уже, естественно, будем и, соответственно, поступать, то есть мы будем стараться максимально использовать все возможные способы, которые есть у нас в государстве для того, чтобы добиться правды и чтобы, ну, действительно найти этих преступников, и они были наказаны по закону. Я думаю, што тут варта змагацца не толькі ў Беларусі, але таксама выкарыстаць міжнародныя механізмы, якія зараз пачынаюць дзейнічаць у дачыненні тых злачынстваў, якія ў Беларусі зараз адбываюцца. Спадарня Вольга, і апошняе пытанне. Як зараз выглядае плошча пераменаў, бо мы ўсе сачылі за тым, як беларусы абаранялі мемарыял Романа Бандарэнкі. Вось што зараз знаходзіцца ў гэтым ужо легендарным дворыку? Ну, я там регулярно бываю. Сейчас там, скажем так, пустовато, потому что там круглосуточно ходят, ну, как это, я не знаю, патрульные, дежурные в форме. Я не знаю, кто это, ОМОН или это милиция. Они там, я не знаю, может, человек 10 по кругу ходят прямо по этой площади, по этому дворику, по детской площадке, и, ну, я не знаю, охраняют они или что.
от чего охраняют, тоже мне это непонятно. Но, в общем-то, они там ходят и следят за тем, чтобы был порядок. Вот. Мемориал Роме обратно никто не восстанавливал, потому что это невозможно в присутствии данных сотрудников. Они просто не позволят это сделать. Вот. Ну, в принципе, там очень тихо и даже немного страшно. То есть даже я там появлялась в вечернее время, и за мной, ну не за мной, конечно, целенаправленно шли, а как бы я шла, и как бы сзади меня шли пара сотрудников, и как бы мне было очень некомфортно идти по этому двору, как понимаю, что за тобой прямо следом идут. Канешне, мы, вядома, можам вас зразумець. Я думаю, што кожны чалавек адчуваў бы сябе некамфортна і нават страх у такой сітуацыі. Спадарня Вольга, дзякуй вам за размову, моцы вам, трымайцеся. Вся Беларусь памятае Романа Бандарэнку. З намі на сувязі з Менску была Вольга Кучарэнка, стрыечная сястра забітага Романа Бандарэнкі. А я яшчэ раз нагадаю, што заўтра на Белсаце прэм'ера рэпартажу пра Романа. Там здымалася мама, вось менавіта і стрыечная сястра спадарня Вольга, выказваліся і браты забітага. Рэпартаж вы можаце пабачыць у цыкле без рэтушы а 18:35, дзе мы працягваем паказваць гісторыі забітых падчас пратэстаў. Гэта рэпартаж называецца «Пайсці і не вярнуцца». Шаноўнае гаспадарства, мы цяпер змяняем тэму. Стачка расце, і кожны дзень з'яўляюцца новыя героі. Як, напрыклад, у Віцебску, дзе першы жыхар далучыўся да страйку. Працаўнік мерапрыемства «Віцебскі дываны». 39 гадовы Вячеслаў Цаліцын заяву пра абвяшчэнне забастоўкі паклаў напярэдадні на стол гендырэктара. Пра тое, чаму вырашыў далучыцца да страйку, спадар Вячеслаў распавёў нашаму карэспандэнту. Смысл всей моей вот этой забастовки как бы заявить о себе, сказать, что я не боюсь сказать свое слово, что буду защищать свой голос, который я дал за законно избранного президента. И меня, как и многих белорусов, обманули. Я не хочу молчать. Конечно, немного страшно, но страх уже проходит. То есть все началось с коронавируса, отношение нашей власти к этому происшествию, или как сказать. То есть начал интересоваться, начал посматривать новости, как себя ведет наш президент, как он относится к обстановке в стране. Пару раз пытался выходить, высказывать свое «я». Был 11 августа был задержан ОМОНом, избит. Вышли ОМОНовцы в балаклавах, человек 5, наверное. Надели на меня наручники и сопроводили в микроавтобус. Начали наносить удары по лицу, по груди, по паху, то есть по животу. То есть разбили нос, потекла кровь, положили меня головой в эту кровь, лужа крови на полу. При этом спрашивали про Тихановскую, говорили, что она уехала в Литву, она вас всех предала, хотели перемен, вот получай перемены. Это фотографии на 3-й день после избиения, когда меня выпустили с ОВС. Просто обычные рабочие люди, никто не голосовал за Лукашенко, но все молчат и боятся. Все говорят полушепотом, и не дай бог, чтобы кто-то узнал. На работу ходил, то есть, и всегда думал, зачем я иду на работу, кому я плачу налоги. Всегда задумывался над этим. А последней каплей моего терпения это было заявление нашего сотрудника, прославленной нашей службы ОМОНовца, который сказал: идите на работу, вы наш корм. Вот эта фраза не выходила из моей головы. То есть я сделал для себя вот такое решение. Это заявление. Сейчас я пойду с ним к генеральному директору. Ввиду правового дефолта и творящегося беззакония, продолжающегося насилия по отношению к мирным гражданам, считаю невозможным выполнение своих трудовых обязанностей и присоединяюсь к стачке. Проломать этот лед, и люди, я думаю, потянутся. На моем примере. Я думаю, многие сидят дома и так же, как я, ломают голову, как заявить, как найти способ заявить о себе и бороться до конца, до победы.
Журналісты ў нашай краіне ў асобай зоне рызыкі. І апошнім часам свята ў нас здараюцца не вельмі часта. Таму асабліва прыемна павіншаваць калегаў з парталу Тутбай, якія атрымалі міжнародную прэмію імя Паўла Шарамета. Такое рашэнне прыняў кіруючы камітэт форуму грамадзянскай супольнасці ўсходняга партнёрства. Прэмію вручаць падчас 12-й штогадовай асамблеі 8 снежня у Брюсселі. Узнагароду назвалі ў гонар загінулага ў ліпені 2016 года журналіста Паўла Шарамета. У знак прызнання яго выдатнага ўкладу ў справу прасоўвання пытанняў аб правах чалавека і свабоды слова. І цяпер, у 2020 годзе, нашыя журналісты працягваюць яго справу. З намі на сувязі з Менску Марына Золатава, галоўная рэдактарка парталу Тутбай. Добрый вечар, спадарыня Марына. Добрый вечер. Ці навіна пра тое, што Тутбай атрымаў прэмію, альбо яшчэ атрымае прэмію Паўла Шарамета, была для вас нечаканасцю? Была нечаканай, так, таму што не было ўвогуле часу падумаць пра тое, што могуць быць увогуле нейкія прэміі за працу. Вось. Але, канешне, навіна прыемная, тым больш, што ў гэты час не так шмат гэтых навінаў, як вы слушна заўважылі. І гэта найперш, канешне, заслуга маіх калег, журналістаў партала Тутбай. Гэта і уласна журналісты, корэспандэнты, рэдактары, гэта фотографы, гэта наш выдатны відэааддзел, а таксама аддзел сацыяльных сетак. Я вельмі вдзячная калегам, што ў гэты няпросты час яны, нягледзячы ні на што, ні на той ціск, які з намі, які мы адчуваем, што яны, нягледзячы на гэта, працягваюць працаваць, працягваюць рабіць сваю працу і робяць яе выдатна. Таму, канешне, вельмі прыемна, што гэтая навіна ў нас. Спадарыня Марына, вось як змянілася праца парталу Тутбай пасля таго, як Міністэрства інфармацыі пазбавіла вас статусу СМІ, і вось і на якім этапе зараз вось гэтая судовая расправа, якая цягнецца ўсцяж? Заўтра будзе ў судзе асноўнае паседжанне па гэтым пытанні, па пытанні пакідаць нам статус СМІ ці не. Але я магу сказаць, што з 1 кастрычніка статус СМІ для нас ужо прыпынены, так? То амаль 2 месяцы мы працуем як інфармацыйны рэсурс. І паводле нашага заканадаўства, як інфармацыйны рэсурс, мы можам працаваць, мы можам збіраць і распаўсюджваць інфармацыю. Адзінае, што нашы журналісты, калі яны працуюць на акцыях пратэста, яны нібыта не з'яўляюцца прадстаўнікамі зарэгістраваных СМІ. Але, як мы бачым на ўласным досведзе і на досведзе іншых калег, статус СМІ ніяк не абараняе чалавека, які працуе на акцыі пратэстаў. Таму што падчас акцыі пратэсту затрымліваюць журналістаў і зарэгістраваных выданняў, і інфармацыйных рэсурсах без статусу СМІ, так што статус СМІ тут асобай ролі не адыгрывае. Наадварот, скажем, вы самі можаце заўважыць, што сіняя камізэлька журналістаў даўно стала ўжо не абаронай, а мішэнню. Спадарыня Марына, так мы пра гэта кажам увесь час, і зараз у гэтай мішэні, а дакладней у арышце знаходзяцца вашая калега Кацярына Барысевіч, нашыя калегі Кацярына Андрэева, а таксама Дар'я Чульцова. Мы падтрымліваем іх як можам, а таксама заклікаем усіх нашых гледачоў і таксама вашых чытачоў пісаць лісты журналістам, каб яны не сядзелі ў ізаляцыі, каб хоць нейкім чынам іх падтрымаць псіхалагічна. Распавядзіце, калі ласка, якія у вас апошнія навіны ад Кацярыны, як яе стан, ці яна мае кантакт з адвакатам? Яна мае кантакт з адвакатам, яна бадзёрая, яна трымаецца. Канешне, гэта абстаноўка ёй зусім не падабаецца, таму што гэта, у прынцыпе, абуральная рэч, так? Калі
збіты чалавек, які пасля загінуў на наступны дзень, і ў дачыненні да тых, хто збіў яго, ніякіх спраў крымінальных не было ўзбуджана, так? Увогуле няма ніякай крымінальнай справы па гібелі Романа Бондаренкі. А крымінальная справа распачата ў дачыненні да журналісткі і да доктара, гэта проста абуральна і цынічна. Канешне, Катю таксама гэта ўсё абурае. Но нам вядома, што лісты ёй не даходзяць амаль, што можа... Мы ўвесь час пішам. Калегі пішуць, я ведаю дакладна, штодня лісты, і Тутбай, і з іншых выданняў, не проста сябры, родныя, але, я так разумею, што там некалькі лістоў усяго дайшло, калі дайшло нешта. Але тым не менш варта пісаць лісты, бо ніколі не ведаем, якія лісты ўсё ж такі дойдуць да нашых мужных журналістак. Спадарня Марына, дазвольце яшчэ раз вас павіншаваць з гэтай важнай узнагародай. Я думаю, што гэта узнагарода не толькі насамрэч парталу Тутбай, усім мужным беларускім журналістам, якія змагаюцца за свабоду слова. Дзякуй вам, вялікі ўсяго добрага. Дзякуй. Шановне спадарства, ад сённяшняга дня Літва будзе бясплатна выдаваць нацыянальныя візы беларусам, што пацярпелі ад рэпрэсіяў рэжыму Лукашэнкі. Раней за такую візу трэба было заплаціць 60 еўраў. Рашэнне пра скасаванне платы прыняў сёння літоўскі ўрад па прапанове Міністэрства замежных справаў. Пракаментаваў гэтае рашэнне міністр замежных справаў суседняй краіны Лінас Лінкявічус. Когда мы уже решили, чтобы по гуманитарным причинам, чтобы более беспрепятственно выдавались визы, то осталось еще одно препятствие. Все-таки они стоят 60 евро. И если приезжает в Литву, скажем, по шенгенской визе, после 3 месяцев надо продлить, нужна уже национальная виза, она стоит. Так что мы думаем, логический шаг, чтобы все-таки не брать вот этого взноса, и чтобы это было упрощено. Это коснется тех, кто, получается, въезжает по гуманитарному коридору? Да. А других людей, кто хочет себя устроить на работу? Ну нет, это те, которые по гуманитарным причинам, которые только для них это касается. А когда вступит закон в силу и вообще до Я думаю, что срок действия? с начала декабря, я так надеюсь. А до какого числа будет действовать или непонятно? Ну, пока не определено до какого числа. Посмотрим, как ситуация будет развиваться. Но я думаю, в ближайшее время уже пойдет в жизнь. Не боится ли Литва, что под видом беженцев могут попасть нежелательные? Поэтому я и говорю, что надо очень тщательно на это смотреть, чтобы не было это как бы для всех, как вы говорите. Но все-таки те лица, которые действительно приезжают по причинам гуманитарным, они, я думаю, нелогично, чтобы брать с них эти деньги. Так что по этим причинам. Конечно, тут и посольство будет в этом процессе участвовать, и какой-то механизм будет создан, как бы удостовериться, что это все как бы имеет место и какие-то причины. Так что я думаю, что это все решимо. А планируется, может, еще какие-то законы по этому поводу? Пока нет, но посмотрим по мере поступления, какие будут проблемы. Всегда создаем такие, чтобы условия были все-таки наиболее гибкие, исходя из ситуации. Улады абяцаюць змагацца з уцечкай мазгоў з Беларусі. Што трэба зрабіць, каб моладзь не уцякала за мяжу? Мы запыталі жыхароў Берасця. Не знаю, что. Хай думает власть, что делать. Потому что половина уже там 700 человек, 700 тысяч человек уже белорусов нет у нас. Пойти на требования людей, на граждан Беларуси, выполнять эти требования. Ну, во-первых, заинтересовать их в бесплатном обучении, чтобы было больше бесплатных мест, чтобы учиться студентов, чтобы скидки какие-то были для студентов, которые существуют во всем мире. Ну и чтобы можно было куда-то устроиться на какую-то приличную работу за приличную зарплату. Поменять президента. И все. Выполнить те требования, которые к нему были предъявлены. Уходит Лукашенко, освобождаем политзаключенных, проводим новые выборы. Молодежь же смотрит на это все, и не особо хочется находиться в такой стране, в которой там тебя могут просто избить или посадить просто так. Это вообще-то зависит от человека, от самого.
Я считаю, что для того, чтобы человек чего-то достиг, ему надо стараться. И я уверена в том, что его старания увенчаются успехом, и успех этот будет вознагражден. Я думаю, что власть об этом и будет думать, и наверняка думает. Тут нужно делать условия жизни приемлемыми, чтобы люди не уезжали, так сказать, в страны, где условия жизни получше. Менять надо кардинально все в этой стране. З чого почати? С чего почать? Ну, как говорится, рыба гниет с головы. Сёння ў палітычнай прасторы адбыліся дзве кантрасныя падзеі: саміт АДКБ і Менскі форум. Яднае хіба што толькі тое, што праходзілі абедзве онлайн. А далей суцэльныя разыходжанні. Тым часам міністр замежных справаў Літвы заявіў пра тое, што для рэпрэсаваных беларусаў візы будуць бясплатныя. Ягоны калега з Нямецчыны пашырыць санкцыі супраць ключавых фігур у атачэнні Лукашэнкі. Ці дыпламатычная петля вакол Александра Лукашэнкі сціскаецца мацней? Пра гэта пагаворым з Паўлам Латушкам, сябрам прэзідыума каардынацыйнай рады. Добрый вечар, спадару Павел. Добрый вечер, Алина. Давайте падсумуем апошнія падзеі на міжнародным фронце вакол Беларусі. Што, на вашу думку, зараз адбываецца галоўнае і пра што варта казаць? Ну, калі мы кажам пра мінскі дыялог, які сёння праходзіў, заўтра будзе праходзіць, гэта пляцоўка, якая заўсёды мела магчымасць і давала магчымасць прадстаўнікам розных грамадскіх думак, у тым ліку і ўлады, удзельнічаць у адкрытым абмеркаванні тых праблемаў, якія існуюць у кантэксце беларускім. У гэты раз улада адмовілася ад удзелу у мінскім дыялогу, наколькі я ведаю, ніхто з прадстаўнікоў дзяржаўных улад не прымае удзел. Гэта якраз такі сведчыць яшчэ раз пра рэальную гатоўнасць улады нелегітымна ісці на дыялог з грамадствам. Мы сёння павінны канстатаваць, што фактычна ў нас сёння мы маем не толькі унутрыпалітычны крызіс, але і крызіс для рэгіянальнай бяспекі. Чаму гэта з'яўляецца унутрыпалітычным крызісам, мы ведаем: нелегітымны кіраўнік, парушэнне правоў чалавека, не дзейнічае канстытуцыя, заканадаўства. Чаму гэта ўжо крызіс рэгіянальнай бяспекі? Ну таксама таму, што шмат якіх краін, усе абсалютна нашы суседзі, апрача Расіі, не прызнаюць легітымнасць Лукашэнкі. Мы фактычна маем сітуацыю, калі ў цэнтры Еўропы масава парушаюцца правы чалавека, і мы кажам пра гуманітарны крызіс. Ужо у адной з еўрапейскіх краінаў трэба казаць пра тое, што гэта стварае пагрозу для рэгіянальнай бяспекі ўвогуле. У працэс вырашэння з гэтай сітуацыі, як бы там ні было, уключаны ўжо і сусед з усходу, і Еўрапейскі саюз. Так што калі Еўрапейскі саюз і Расія разумеюць, што гэта ўжо становіцца рэгіянальнай праблемай, то тут трэба і шукаць шляхі выхаду з гэтай сітуацыі. Вось што прапановвае антыкрызіснае кіраванне? Мы прапанавалі яшчэ раней стварыць місію высокага ўзроўню на чале з прадстаўнікоў Еўрапейскага саюза, правесці адпаведныя размовы ў Расіі. На жаль, гэта не было ўспрынята, і мы бачым таксама стаўленне Расіі, якая не гатова ісці да такіх кантактаў. З іншага боку, ёсць яшчэ адзін інструмент, пра які мы кажам Еўрапейскаму саюзу: прызначыць спецыяльнага прадстаўніка Еўрапейскага саюза, кіраўніка Еўрапейскай камісіі па пытаннях Беларусі. Такі інстытут існуе ў адносінах Косава, Босніі і Герцагавіны, па пытаннях правоў чалавека, і такі спецыяльны прадстаўнік, нам здаецца, вельмі важна, каб быў прызначаны для таго, каб гэта быў пункт увахода і выхаду усей праблематыкі, звязанай з Беларусі, які таксама мог бы кантактавацца і з іншымі партнёрамі, якія гатовы рэальна дапамагаць у вырашэнні гэтага крызісу. Вось вы казалі пра тое, што бяспека рэгіянальная сапраўды пад пагрозай, але пра гэта кажа і Александр Лукашенко, кажучы пра тое, што ў Беларусі, вось зацытую, вайсковы мяцеж, гэта не рэвалюцыя, а вайсковы мяцеж. А на дадатак кажа пра тое, што групоўкі НАТО рыхтуюцца да захопу тэрыторыі Беларусі. Вось пракаментуйце, калі ласка, гэтую заяву. Часам здаецца, што ўжо цяжка прыдумаць штосьці яшчэ, але Александр Лукашенко нас умее здзіўляць.
Ну, вы ведаеце, сапраўды гэта ўжо цяжка каментаваць, і калі пытаюцца такі ставіцца пытанне, як пракаментаваць тыя ці іншыя заявы Лукашэнкі, то сапраўды ўжо не хапае словаў, немагчыма знайсці тут і логікі, і ніякіх падставаў. Я, як амбасадар, які працаваў у розных еўрапейскіх краінах, магу абсалютна сцвярджаць, ведаючы ўнутрыпалітычную сітуацыю ў гэтых краінах, падыходы ў знешняй палітыцы, ніколі не існавала на той момант і не існуе сёння ніякіх планаў, звязаных з захопам тэрыторыі Беларусі. Фактычна мы павінны канстатаваць, што ваенны дыктатар, які якраз абапіраецца на вайскоўцаў, на ваенную сілу, на генералаў, афіцэраў розных падраздзяленняў Міністэрства ўнутраных спраў, Міністэрства абароны, сілаў спецыяльных аперацый, Камітэта дзяржаўнай бяспекі, менавіта дзякуючы сіле вось гэтых інструментаў улады і захоўвае сваю ўладу. Мы павінны сёння казаць таксама пра ўплыў і Расійскай Федэрацыі. Давайте ўжо шчыра казаць пра тое, што Расія фактычна рэалізуе свой сцэнарый у адносінах да унутрыпалітычнай сітуацыі ў Беларусі. Калі яна кажа пра падвойныя стандарты з боку Еўрапейскага Саюза, то ў мяне ўзнікае пытанне да спадара міністра замежных спраў Лаўрова. Калі ён кажа, што парушаюцца правы чалавека ў Францыі ці ў Польшчы, і пры гэтым ні слова не кажа пра парушэнне правоў чалавека ў Беларусі, ну так якраз такі яго падыход і з'яўляецца самым яскравым сведчаннем падвойных стандартаў у ацэнках той ці іншай сітуацыі. Ну так вось які гэты план Расіі адносна Беларусі і гэты сцэнарый, які зараз рэалізоўваецца? Сцэнарый мы бачым, я думаю, уже это не таямніца, не сакрэт ні для ўводнага назіральніка ці для беларускага грамадства. Гэта першае, рэалізаваць падыход по прымусовай змене рукамі Лукашэнкі Канстытуцыі краіны, а пасля гэтага дабівацца правядзення выбараў. Ну якраз такі правядзенне выбараў, тое, што не ўваходзіць у планы Лукашэнкі, хутчэй за ўсё ён будзе згодны на тое, каб уносіць тыя ці іншыя змены ў Канстытуцыі. Але гэта менавіта расійскі план, які прапанаваны Лукашэнку. Бо давайте будем шчырымі, Лукашенко не хоча ні мяняць Канстытуцыю, не хоча ні заходзіць ад улады, ён хоча захаваць усё то, як ёсць сёння ў Беларусі. Расія прымушае яго пайсці гэтым варыянтам. Так што гэта расійскі план. Але ці ён адпавядае інтарэсам беларускага грамадства? Не. Бо пра якую змену Канстытуцыі сёння можна казаць, калі 146 палітычных зняволеных, калі ўсе палітычныя лідары, практычна ўсе знаходзяцца за кратамі. Альбо за мяжой. Альбо за мяжой, да. Калі, напрыклад, нас называюць там палітычнымі дысідэнтамі, ну то трэба паглядзець у гісторыю Савецкага Саюза, бо фактычна такая сітуацыя існавала і раней у гісторыі, але мы павінны разумець, што ёсць толькі два выбары. Працаваць там, дзе мы зараз знаходзімся, альбо проста пайсці аддацца ў турму і знаходзіцца пад наглядам Лукашенка і яго сістэмы. Так што тут трэцяга выбару не дано. Больш за 30 тысяч людзей падвергнуты арыштам, затрыманням. І ў гэтай сітуацыі, калі не выконваецца сённяшняя Канстытуцыя, праводзіць рэферэндум ці нейкім іншым шляхам змяняць Канстытуцыю, гэта лагічна, гэта адпавядае нормам, стандартам міжнародным. І што нам на гэта можа сказаць Расія? Ну гэта же падман грамадскай думкі, падман грамадства беларускага, падман саміх сабе. Ну, падаецца, што гэты план, хіба што ён незручны зараз нікому, акрамя Расіі, так як вы сказалі, ані Александру Лукашэнку, ані беларусам, ані Захаду. І, дарэчы, сёння міністр замежных справаў Польшы таксама скаментаваў гэтую справу, кажучы пра тое, што спачатку Беларусі мусіць прайсці свабодныя выбары, а толькі потым можам казаць пра нейкія рэформы. Спадару Павел, хочу вас яшчэ запытаць пра цікавае сацыялагічнае даследаванне брытанскага цэнтру Чатнам Хаус, дзе беларусаў запыталі, хто з гэтых людзей найбольш варты таго, каб стаць прэзідэнтам Беларусі. Вы тут занялі 3-е месца, і у вас рэйтынг на ўзроўні Александра Лукашэнкі. Гэта трэба вас павіншаваць, ці шчыра сказаць, што рэйтынг Александра Лукашэнкі проста вельмі нізкі? Ну, так вельмі цікавае пытанне вы паставілі. Я просто не гатовы быць побач з Александром Лукашэнкам. Што тычыцца пра гэтыя рэйтынгі, давайте будзем абсалютна рэальнымі. І я абсалютны прагматык у пастаноўцы задач і да таго, каб дайсці да вырашэння гэтых задач. Сённяшнім маімі палітычнымі амбіцыямі з'яўляецца змена палітычнай сістэмы ў нашай краіне. Змена сістэмы, якая
базуецца на прынцыпах сілы, на парушэнні законаў, канстытуцыі. Вось калі адбудуцца гэтыя змены, калі будуць звольнены ўсе палітычныя зняволены, гэта моя абсалютная палітычная пазіцыя. І Бабарыка, і Статкевич, і Северынец, і Марыя Калеснікова, і Максім Знак, усе, хто сёння знаходзіцца у вязніцах, вось гэта мои палітычныя амбіцыі. Мои палітычныя амбіцыі, каб распачаліся крымінальныя справы адносна да тых, хто здзейсніў злачынства і працягвае здзяйсняць у адносінах да беларусаў. Вы ведаеце, я сёння паглядзеў на адным з рэсурсаў, бадай жа і Белсат даваў гэты здымак, Жодзінская СІЗА. Калі над бункерам турмы Жодзінскай 3 сённяшніх дзяржаўных сцяга Беларусі. Мы хочам такой Беларусі, бункер, турма, з дзяржаўнымі сцягамі. Вось я не хочу такой Беларусі. І вось менавіта ў гэтым мае амбіцыі. Калі мы кажам пра перспектывы, то я заходжу з пазіцыі, што ў Беларусі павінна быць парламенцкая, яшчэ раз падкрэсліваю, парламенцкая прэзідэнцкая рэспубліка. Калі вырашаць усе пытанні будзе парламент і ўрад, які сфарміруецца ў выніку перамогі на парламенцкіх выбарах. Спадар Павел, дзякуй вам вялікі за размову. Дзякуй, што вы вельмі часта завітваеце да нас у студыю і да ўсіх беларусаў, якія глядзяць Белсат. З намі на сувязі з Варшавы быў Павел Латушка, сябра прэзідыуму Каардынацыйнай рады. Усяго вам добрага. Итак, мы поразмаўлялі са спадаром Паўлам пра палітычныя падзеі ў Беларусі, пра тое, што сапраўды план расійскі адносна таго, як мае выглядаць вось гэты сцэнар зменаў, не да канца працуе. Тым часам вельмі імкліва працуе махіна з Еўропы, якая сапраўды падтрымоўвае беларусаў і тыя змены. Ну а хутка Новы год, прычым Новы год без Лукашэнкі. Пад такім лозунгам прайшла акцыя салідарнасці з народам Беларусі каля святочнай ялінкі на кафедральнай плошчы Вільні. Большасць удзельнікаў акцыі гэта беларусы, які былі змушаныя пакінуць краіну праз ціск і рэпрэсіі. З якімі надзеямі яны чакаюць Новага году, яны вам распавядуць. А я на гэтым развітваюся. Дзякуй за гэтую гадзіну, якую мы правялі разам. Наперадзе у нашай эфірнай сетцы аб'ектывы Кірыл Смяглікаў. Сачыце за рэальнымі падзеямі ў Беларусі разам з Белсатам. Мы хотим этой акцией показать, что все белорусы в мире против насилия. Каб Новый год пачаўся по-новому, сапраўды для шчаслівага развіцця Беларусі, краіны, всех людей, и мы уздыхнули свободно. То есть все мы чакаем на свободу. Тэма гвалту, яна супярэчыць каляднаму настрою, які ёсць і ў Вільні, і ў Менску, вельмі яго сапсуе, і мы вельмі спадзяемся на нашу перамогу, на тое, што нам усё ж такі атрымаецца ў нас адчыніць шампанскае на Новы год без Лукашэнку. В стороне оставаться нельзя даже здесь. И это символично, и мы поддерживаем наш народ, который находится там, в Беларуси, для того, чтобы они чувствовали нашу поддержку. Это самое малое, что мы можем сделать. Белоруссия должна пойти по своему пути, по пути, который избрал народ. А народ показывает, что за нашу и вашу свободу надо бороться, как и в древние времена, как Костусь-Калиновский говорил, за нашу и вашу свободу. Так мы поддерживаем вас. «21 гадзіна ў Беларусі. Пацярпелым ад рэпрэсіяў Лукашэнкі. Літоўскія візы будуць даваць бясплатна». У студыі Кірыл Смяглікаў і пра галоўныя тэмы сённяшняга выдання ўжо цяпер. На Астравецкай АЭС зноў пазаштатная сітуацыя.
произошла имплазия бака. Он требует замены, но поскольку замена бака равнозначна признанию аварии, его вместо этого пытаются починить. Беркутаўцы Януковіча знойдзеныя ў беларускім Амапе. І яны выразна выступаюць, безумоўна, непасрэдна абаронцамі рускага міру. Футбольная интрига. Крумкачи або Слуцк. Все, что могу сказать вообще, в принципе, по чемпионской гонке, ответ очень простой. Чемпион в этом году набрал меньше всех очков. На Астравецкай АЭС адбыўся інцыдэнт, ад якога пацярпела сістэма шупаглынальнікаў пары. Інфармацыю не каментавалі, пакуль яна не прасачылася ў меды. У выніку Міністэрства энергетыкі пацвердзіла наяўнасць праблемы, аднак запэўніла, што ўжо ўсё ў межах нормы. Праўда, эколагі кажуць пра тое, што была яшчэ адна пазаштатная сітуацыя, якая выклікае моцную занепакоенасць. Хрысціна Чарняўская працягне. Інфармацыя аб надзвычайным здарэнні на беларускай атамнай станцыі паступіла антыядравым актывістам ад мясцовых жыхароў яшчэ ў верасні. Такая информация непонятная, да, что случилось, что куда как бы обратной какой-то тягой втянуло. Поэтому мы, единственное, что мы могли в этой ситуации сделать, мы написали запрос от Экодома в Госатомнадзор по поводу того, были ли какие-то инциденты во время физического пуска, во время вот этих испытаний. Дэпартамент ядравай і радыяцыйнай бяспекі зняпраўдзіў інфармацыю аб надзвычайнай ці пазаштатнай сітуацыі на атамнай станцыі падчас увядзення ў эксплуатацыю першага энергаблоку. Аднак у канцы лістапада актывісты атрымалі новае пацверджанне аб здарэнні ад крыніцы, да якой яны маюць давер. Вот я лучше зачитаю, потому что, чтобы не переврать. Из-за неоткрытого клапана при откачке жидкости в конце испытаний был поврежден танкер системы аварийного охлаждения первого реактора. Скорее всего, произошла имплазия бака. Он требует замены, но поскольку замена бака равнозначна признанию аварии, его вместо этого пытаются починить. Таким образом, мы имеем горячий реактор с нештатно функционирующей, в лучшем случае, системой аварийного охлаждения. Што такое имплазия бака, найлепей ілюструе гэтае відэа. Эколагі ўстрывожаныя магчымым пашкоджаннем аварыйнай сістэмы ахалоджвання рэактару, бо рэактар ужо працуе, а магутнасць павялічваецца. Занепакоенасць беларускіх антыядравых актывістаў раздзяляюць іхныя украінскія калегі. Однозначно, что реактор перед пуском должен иметь работающие все системы аварийного охлаждения. Это требование международное, это требования Украины, и они обязательно должны быть работоспособны, потому что на весь период работы реактора они должны дежурить в состоянии готовности. Адмыслоўцы не выключаюць, што на беларускай атамнай станцыі могуць быць праблемы. Гэтае меркаванне грунтуецца на папярэдніх надзвычайных сітуацыях. Да таго ж няма даверу да арганізацыі, якая эксплуатуе АЭС, і органу контролю. Они были поражены закрытостью. Им не давали документы, которые касаются эксплуатации АЭС. Они убедились, что государственный регулирующий орган Беларуси не имеет доступа тоже во все места, где нужно было бы. И это связано с тем, что строительство АЭС и все остальное осуществляла Российская Федерация. Кіраўнік Дзяржатамрэгулявання Украіны ды Дзяржаўная інспекцыя бяспекі атамнай энергетыкі Літвы звярнуліся да Міністэрства надзвычайных сітуацый у Беларусі з просьбаю падаць інфармацыю аб магчымых няспраўнасцях аварыйнай сістэмы ахалоджвання рэактару. Адказу пакуль няма. Не ўдалося ўзяць каментары нам. За цэлы дзень слухаўку ў інфацэнтры БелАЭС ніхто не зняў. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Бойцы украінскага спецпадраздзялення «Беркут», расфармаванага пасля расстрэлу Еўрамайдану ў Кіеве, знайшліся не толькі ў Расіі, але і ў Беларусі. Цяпер некаторыя з іх носяць форму байцоў АМАПу і разганяюць мірныя дэманстрацыі. Падрабязнасці ў Ярослава Стешыка.
Беркут – украінскі спецназ Віктора Януковіча. 7 гадоў таму, напрыканцы лістапада, яны жорстка збілі бяззбройных студэнтаў на мірнай акцыі пратэсту на кіеўскім Хрэшчатыку. Так пачаўся Еўрамайдан. Потым беркутаўцы стралялі з баявой зброі ды кідалі гранаты ў натоўп. А калі не дапамагло, сталі страляць з аўтаматаў і снайперскіх вінтовак. У выніку Януковіча зрынулі, беркутаўцы разбегліся, хто ў Расію, хто ў Крым, ДНР, ЛНР, а хтосьці робіць тую самую працу ў Беларусі. Пра гэта сведчыць расследаванне, апублікаванае ў газеце «Новы час». Сёння выйшла першая частка. Фігуруюць перадусім новыя постаці, так, новыя беркутаўцы, які раней увогуле про іх не было аніякай згадкі. І, в прынцыпе, гэта працяг майго папярэдняга расследавання, то бок праца у кантэксце гэтых расследаванняў не спынялася. Я з 2017 году. Знаёмцеся, капітан Дмітрый Анцупаў, нарадзінец Саратаўскай вобласці, ветэран Беркута ў Мікалаеве. Іх тады таксама вазілі ў Кіеў разганяць пратэсты. Пасля Еўрамайдану змог прайсці пераатэстацыю, быў намеснікам камандзіра спецроты украінскай міліцыі ды старэйшым інспектарам баявой падрыхтоўкі. А цяпер ён капітан менскага АМАПу, то бок ужо мае беларускае грамадзянства. Анцупаў рэгулярна трапляў у аб'ектывы дзяржаўных СМІ ў месцы дыслакацыі АМАПу. А гэта Анатолій Прымак, таксама былы мікалаеўскі беркут, на фота ля Менскай лазні. Цяпер ён баец менскага АМАПу. На чэмпіянаце ў рукапашным баі сярод менскай міліцыі займаў другое месца. Апроч неахайнасці ў сацыяльных сетках, Анцупава і Прымака аб'ядноўвае ідэалогія. Яны абодва лічаць Беларусь і Украіну часткамі Расіі, ды сімпатызуюць баевікам на Донбасе. Яны выразна выступаюць, безумоўна, непасрэдна абаронцамі рускага міру. Не толькі абараняюць рэжым Лукашэнкі ў Беларусі, але таксама абараняюць і рускі мір у нашай краіне. Раней Дзеніс Івашын знайшоў у беларускай міліцыі беркутаўца з Мікалаеўскай вобласці Сергея Панасенку. Той удзельнічаў у затрыманнях апазіцыянера Змітра Дашкевіча і братоў Кувшынавых, ды засвяціўся ў судовых дакументах. Яшчэ адзін мікалаеўскі беркут у менскім АМАПе, Сергей Гаўрыляк, удзельнічаў у затрыманні анархіста. Цяпер амапаўцы ў беларускіх судах сведчаць у балаклавах праз відэасувязь і з прыдуманымі імёнамі прозвішчамі. У балаклавах яны разганяюць пратэсты, збіваюць і катуюць ужо затрыманых і звязаных людзей. Каб дзеянні сілавікоў не засталіся беспакаранымі, удзельніца прэзідэнцкіх выбараў Святлана Ціханаўская супольна з народным антыкрызісным кіраўніцтвам ды ініцыятываю «Байпол» стварылі праект «Адзіная кніга рэгістрацыі злачынстваў». Гэта поўная база датычных асобаў і доказаў. Каждый потерпевший, либо свидетель, либо соучастник преступления может загрузить информацию о преступлении с доказательствами. И каждое преступление будет сначала проверено юристами, а только потом опубликовано. Святлана Ціханаўская цяпер дзейнічае ў выгнанні. Пасля выбараў КДБ вывез яе на літоўскую мяжу. Александр Лукашенко дапамогу Літвы і Польшчы беларускай апазіцыі лічыць фактам агрэсіі супраць незалежнасці Беларусі. Сёння ён папрасіў дапамогі ў дзяржаваў вайсковага саюзу АДКБ, перадусім у России. Это никакие не цветные революции мы видим по Беларуси. Это обычный мятеж. Дело в создании военной группировки НАТО для захвата этих земель. Владимир Путин выказал Лукашенку поддержку у ягоной борьбе. Послевыборные события в Беларуси, которая столкнулась с беспрецедентным давлением извне. Вызначэнне саслоўніка – мяцеж узброеныя дзеянні, якія ўзніклі стыхійна або ў выніку змовы супраць дзяржаўнай улады. Ярослаў Стешык, Белсат. Працягваем аб'ектыў. Прэм'ер Галоўчанка анансаваў перафарматаванне пенсійнай сістэмы. Паводле яго, урад ужо рыхтуе змены для захавання стабільнасці пенсійных выплат. Чаму пытанне ўздымаецца цяпер і як гэта паўплывае на гаманцы айчынных падаткаплатнікаў, высвятляла Надзея Бельская. На пенсіі будзе лепш, казаў у лютым Лукашенко, агучваючы на чарговым з'ездзе прафсаюзаў планы змяніць пенсійную сістэму. Змены планаваліся напрыканцы гэтага года. Сёння прэм'ер-міністр Роман Галоўчанка поставил задачу так. Для сохранения стабильности пенсионного обеспечения предстоит переформатировать пенсионную систему. Для этого будет максимально задействован механизм частных пенсионных сбережений и
корпоративных пенсионных программ нанимателей. Лукашенко яшчэ на пачатку года казаў, пры рэформах будзем апірацца на досвед іншых краінаў, напрыклад, Расіі. Там зусім нядаўна спрабавалі увесці сістэму адлічэнняў, якія б людзі самыя кантралявалі, а прыватнікі з гэтага б зараблялі. Але дагэтуль пенсійнай сістэмы нашыя суседзі яшчэ не рэфармавалі. Як будзе ў Беларусі даваць такія прагнозы эканамістам пакуль што складана. Пока не совсем понятно, на самом деле, что им подразумевал премьер-министр, когда говорил о том, что мы будем проводить пенсионные реформы. То есть, возможно, все-таки начали понимать, что не только за счет повышения пенсионного возраста необходимо ее реформировать. То есть, скорее всего, как раз сейчас будут вестись работы над тем, как правильно сформировать вот этот фонд ФСЗН, как правильно формировать накопительную часть пенсии. Но я сейчас не берусь сказать того, какие меры и инструменты они будут использовать в текущих реалиях. Як выглядае айчынная пенсійная сістэма цяпер, наймальнік вылічае суму ў працаўніка і перасылае ў фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. З гэтых грошай, да прыкладу, утрымліваюць пенсіянераў, ідзе дапамога сем'ям з немаўлятамі ды людзям з інваліднасцю. У некаторых банках Беларусі ёсць праграмы, па которых можна рабіць адчысленне на ўласны рахунак, але абраць паміж дзяржсістэмай і банкам нельга. Нам нужно менять именно структуру финансирования пенсионеров, но для того, чтобы внедрять механизмы финансирования нанимателями и механизмы финансирования гражданами собственных личных пенсий, нужно развивать в том числе рынки ценных бумаг для того, чтобы пенсионный фонд мог зарабатывать. Летась Белстат подлічыў, што на кожнага пенсіянера прыпадае трохі менш за 2 работнікаў. І хоць ледзь не кожны 4-ы пенсіянер працуе, фонд сацыяльнай абароны не першы год зазнае дэфіцыт. Дадатковыя грошы вымушаныя браць з бюджэту. Улічваючы колькасць працаздольных беларусаў, якія ўцяклі, у тым ліку ад пераследу за мяжу, пенсіянеры рызыкуюць застацца без адлічэнняў, разважае Марыя Акулова. Пойти на требования людей, на граждан Беларуси, выполнять эти требования. Во-первых, заинтересовать их в бесплатном обучении, чтобы было больше бесплатных мест, чтобы учиться студентов, чтобы скидки какие-то были для студентов. Менять надо кардинально все в этой стране. Паводле афіцыйных звестак Міністэрства ўнутраных справаў з пачатку восені амаль 14 тысяч беларусаў з'ехалі ў іншыя краіны. Надзея Бельская, Белсат. Літва будзе выдаваць бясплатныя нацыянальныя візы беларусам, якія зазнаюць пераслед з боку ўладаў на радзіме і маюць намер схавацца ў суседняй краіне. Адпаведнае рашэнне прыняў літоўскі ўрад. Когда мы уже решили, чтобы по гуманитарным причинам, чтобы более беспрепятственно выдавались визы, то осталось еще одно препятствие. Все-таки они стоят 60 евро. И если приезжает в Литву, скажем, по шенгенской визе, после 3 месяцев надо продлить, нужна уже национальная виза, она стоит. Так что мы думаем, логический шаг, чтобы все-таки не брать вот этого взноса. Льготы будуць дзеяць у тых выпадках, калі Міністэрства замежных справаў Літвы пацвердзіць, што заява на атрыманне візы грунтуецца на асаблівых гуманітарных прычынах. Паводле літоўскага міністэрства ўнутраных справаў з пачатку крызісу ў Беларусі афіцыйная Вільня дазволіла ўезд на гуманітарных падставах амаль 7 сотняў беларусаў. Тым часам амаль кожны дзень мы бачым усё новыя заявы завачан пра абвяшчэнне страйку. Сёння да стачкі далучыўся працаўнік бярозбудматэрыялаў Олег Скрабец. А як выглядае цяпер сітуацыя на дзяржаўных прадпрыемствах, даведвалася Діяна Радкевіч. Ввиду правового дефолта и творящегося беззакония, продолжающегося насилия по отношению к мирным гражданам, считаю невозможным выполнение своих трудовых обязанностей, присоединяюсь к стачке. Вячеслав Цяліцын працаваў на комбинате «Витебские дываны» 1,5 года, а учора пачаў страйк. На работу ходил, то есть и всегда думал, зачем я иду на работу, кому я плачу налоги, всегда задумывался над этим. А последней каплей моего терпения это было заявление нашего сотрудника, прославленной нашей службы, ОМОНовца, который сказал: идите на работу, вы наш корм. Вот эта фраза не выходила из моей головы.
Нашага героя яшчэ не звольнілі, але страйкоўцаў часцяком пазбаўляюць працы. Гэтак сёння праходзілі судовыя паседжанні аб звальненні работнікаў МЗКЦ. Паўторнае слуханне на 8 снежня прызначылі Руслану Роўбу, які працаваў на заводзе 5 гадоў. Мужчыну звольнілі за 35-хвілінную адсутнасць у кабінеце, хоць спецыфіка працы гэта дазваляе. Заўтра ў справе звальнення работнікаў МЗКЦ адбудуцца яшчэ 2 паседжанні супраць Сергея Роўбы і Андрэя Янковіча. Ці ўдзельнічалі мужчыны ў пратэстах, невядома. Цяпер, паводле кампаніі «Сумленныя людзі», амаль 7 тысяч працаўнікоў дзяржаўных прадпрыемстваў падтрымліваюць ідэю забастоўкі, але далёка не ўсе з іх далучаюцца да страйку. На Беларусь Калій страйкуе толькі 101 рабочы з амаль 17 тысячаў, але забастовачны камітэт заводу заяўляе, што страйкуюць найлепшыя. І калі сыдуць 500 такіх работнікаў, то гэтага будзе дастаткова, каб прадпрыемства спыніла працу. Як, напрыклад, на Гродна-Азот ёсць ключавыя цэхі, ключавыя людзі, якія працуюць у тэхналагічнай гэтым ланцугу. Калі іх няма, то фактычна кіраўніцтва завода будзе вымушана спыняць гэты цэх. Натуральна, што гэта пакуль што выглядае звонку, як быццам бы нічога не адбываецца. Адно з найчасцейшых патрабаванняў завадчанаў – спынення гвалту з боку сілавікоў. Вячаслаў Цяліцын пацярпеў пасля затрымання 11 жніўня ў Менску. Мужчыну збілі амапаўцы, а пасля ён 2 сотняў заставаўся за кратамі. Ноги, ягодицы, спина, нос не сломан был, но перебит хорошо, крови было много. То есть в процессе избиения они смеялись. Было такое чувство, что они под каким-то наркотическим опьянением. То есть они это делали с каким-то непонятным удовольствием. Вячаслаў падаваў заяву ў следчы камітэт, але справы не распачалі, як і ў выпадку тысячы іншых катаваных сілавікамі. Діяна Радкевіч, Белсад. 2 гады пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму Андрэю Тимофеенку. Суддзя Сняжана Кіндзеева з Віцебскага суду прызнала вінаватым мужчыну у гвалце супраць вайскоўца ўнутраных войскаў падчас вулічных маршаў. Он отодвинул военнослужащего рукой левой, как видно было на видеозаписи, в плечо, хотя военнослужащий был в экипировке, в бронежилете, в шлеме. Он отодвинул, ну, ему видно, что показалось, ну, там даже не показалось, видно, что военнослужащие хотели там блокировать, ну, как бы людей, он просто, ну, вступился за них. Беспредел творится в нашей стране, просто беспредел, которого уже вот так вот по горло сыт весь народ, и они неужели это не понимают, неужели они это не видят, они хотят запугать народ, они наоборот этим самым народ более злят, чтобы народ более выходил и выдвигал свои требования. 6 верасня Андрэй Тимофеенко удзельнічаў у вулічным шэсці ў Віцебску і падчас прарыву пратэстоўцамі ланцуга вайскоўцаў на вуліцы Леніна адштурхнуў далоню аднаго з іх. Андрэя затрымалі 30 верасня, з таго часу ён заставаўся ў віцебскім ізалятары. Мужчына мае жонку і дачку-студэнтку. Беларускае футбольнае першынство можна лічыць сёлета завершаным, але засталася адна інтрыга. Які з клубаў Слуцк або Крумкачы атрымае права згуляць у эліце ў наступным сезоне. У сталічным манежы сёння павінен быў адбыцца першы з 2 пераходных матчаў, аднак нешта пайшло не па плане. Падрабязнасці ў нашага спартовага аглядальніка Дмітрая Сухановича. Футбольны клуб «Слуцк» заняў 14 радок па выніках чэмпіянату ў найвышэйшай лізе, а Крумкачы фінішавалі трэцімі ў першай. Таму, адпаведна з рэгламентам, міжсобку вызначаць, хто згуляе ў эліце. Наша федэрацыя праз эпідэмію COVID-19 у стане цукровых перанесла гэтыя сустрэчы на пазнейшы тэрмін. Крумкачы пастанавілі не марнаваць часу і правялі спарынг сустрэчу з журналістамі. Сталічны клуб, у сваю чаргу, выступаў супраць пераносу матчу со Слуцком. Матч Швейцария-Украина, украинцы просто засчитали поражение. Вот так в Европе это делается. Если у команды есть, даже по регламентам УЕФА, если у команды есть там 13 здоровых людей на момент проведения матча, то матч можно проводить. Понятно, что спортивный принцип там при этом страдает, но это же не проблема Крумкачева. Крумкачеву тоже надо где-то 2 недели брать теперь на тренировки, у футболистам отпуск позже уходить. Это все деньги, а это все из нашего кармана, из кармана клуба. І хоць трэнаванні клуб праводзіць пастаянна, гульнявой практыкі ніхто не адмяняў. Тым больш, што Крумкачы на 2 тыдні раней за Слуцк скончылі чэмпіянат. Большы простой, а гульнявы тонус вельмі патрэбны. Понятно, что тяжело уже
порядком надоело и ребятам, и всему, наверное, тренерскому штабу. Но, тем не менее, надо выполнять поставленную задачу, поэтому готовимся, ждем первой стыковой игры. Да таго ж гульцы разумеюць, што маюць трымаць сябе ў тонусе, а таму, калі гэта не трэнінгавы занятак, а спарринг, хай сабе і журналістамі ўсё роўна дасць карысць. Весь сезон к этому шли, в принципе, к высшей лиге. Так получилось, что попали в переходные, и здесь уже ничего не остается, только готовить, держать себя в форме. Но уже когда играть, это уже решаем не мы. То есть наша задача с тренерским штабом подготовиться к этим играм и дать бой сопернику. Залатыя медалі чэмпіянату праз 15 гадоў заваяваў салігорскі шахцёр. Срэбра ў батэ замкнула тройку ўпершыню ў гісторыі жодзінская тарпеда. Агулам сёлетняе першынство ацаніў знакаміты спартовы журналіст Мікалай Хадасевіч, які таксама сёння браў удзел у спаррингу. Все, что могу сказать вообще, в принципе, по чемпионской гонке, ответ очень простой. Чемпион в этом году набрал меньше всех очков среди чемпионов вообще всех лет. Это значит, что наш уровень лидеров настолько опустился, что надо думать, куда мы катимся. У выніку каманды парадавалі гульнёй нешматлікіх заўзятараў, а скончылася яна з лікам 6-3 на карысць крумкачоў. Пераходныя ж матчы, калі зноў не ўмяшаюцца форс-мажорныя абставіны, маюць адбыцца 15 і 19 снежня. Дмітрий Суханович, Белсат. Больш інфармацыі таксама шукаеце на нашым тэлеграм-канале. Адразу пасля глядзіце праграму «Размова». Чаму улады так зацята змагаюцца з нацыянальным бел-чырвона-белым сцягам і ці сапраўды ён менавіта белы і чырвоны? Пра гэта ўжо неўзабаве ў студыі працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.